Два сябры-дыктатары мелі напружаныя адносіны, але ў адзін патрэбны момант змаглі аб'яднацца. Гэтым момантам стаў сумесны напад на іншую краіну. Еўрарадыё ў рубрыцы «Без намёкаў» згадвае, як Гітлер і Сталін падпісалі пакт аб ненападзе Германіі на СССР, дзе дробным шрыфтам быў прадугледжаны падзел Польшы. Гэта экскурс у сусветную гісторыю. Усе паралелі з сучаснай Беларусію і яе хаўруснікамі выпадковыя. 23 жніўня 1939 года паміж сталінскім СССР і гітлераўскай Германіяй быў падпісаны пакт Молатава-Рыбентропа. Да дакумента прыкладаўся сакрэтны дадатковы пратакол аб размежаванні сфер інтарэсаў ва ўсходняй Еўропе на выпадак тэрытарыяльна-палітычнага пераўладкавання. Пераўладкаванне пачалося ўжо праз тыдзень. 1 верасня Германія нападае на Польшу, з чаго пачынаецца другая сусветная вайна. А 17 верасня на тэрыторыю краіны ўвайшла і чырвоная армія. Германія і СССР 22 верасня адзначаць паспяховую ваенную аперацыю агульным парадам у Брэсце. А 28 верасня падпісана германска-савецкая дамова аб сяброўстве і мяжы паміж СССР і Германіяй. Аднак Сталіну часткі Польшы будзе мала. Ён забярэ сябе і краіны Балты, і нават замахнецца на Фінляндыю. Літва спачатку апынулася пад нямецкім уплывам, бо побач быў Кёнінсберг. Але потым, будучы Калінінград, цалкам адыдзе да СССР. Пад канец 1939 года Сталін уварваўся ў Фінляндыю і пасля няўдалай зімовай вайны змог адабраць у фінаў Карэлію і пару кавалкаў фінскай тэрыторыі. А ў 1940 годзе адбылася поўная акупацыя і анексія Сталіным краін Балтыі – Эстоніі, Латвіі і Літвы. Уварванне ў Польшу Сталін тлумачыў клопатам за этнічных беларусаў і ўкраінцаў, якія складалі там большасць. Але масавыя рэпрэсіі, якія пачаліся пасля прыходу чырвонай арміі, сведчаць пра іншае. Яго больш клапаціла пытанне пашырэння межаў савецкай імперыі. Пасля заканчэння вайны СССР доўгі час адмаўляў сакрэтны пратакол. Да сваёй смерці ў 1986 годзе экс-міністр замежных спраў СССР Вячаслаў Молатаў увогуле адмаўляў сам факт падпісання дамовы з Германіяй. У 1989 годзе, у часе перабудовы, сход народных дэпутатаў СССР асудзіў пакт Молатава-Рыбентропа і сакрэтны дадатак да яго. Цяпер жа прыхільнікі Сталіны лічаць падпісанне пагаднення з Гітлерам бліскучым ходам правадыра. У якасці яго апраўдання прыводзяць некалькі аргументаў. Пакт дазволіў і адтэрмінаваць вайну з Гітлерам, і прадухіліць антысавецкую змову паміж Германіяй і іншымі еўрапейскімі краінамі. Маўляў, адной дамовай двух зайцаў. Відаць, сумесны з гітлераўцамі парад у Брэсце – гэта таксама частка бліскучага ходу правадыра. Так бы мовіць, падгуляць немцам, каб ні пра што не здагадваліся. Большасць гісторыкаў пагаджаецца ў тым, навошта пагадненне са Сталінам было патрэбнае Гітлеру. Фюрер не хацеў ваяваць на два фронты – усход і захад. І свайго ён дасягнуў. З усходам ён пачне ваяваць толькі з чэрвеня 1941-га. За год да падпісання пакта Германія падпісвае з Вялікабрытаніяй і Францыяй Мюнхенскае пагадненне. Яно прадугледжвала, што Чэхаславакія на працягу 10 дзён вызваліць і саступіць Германіі Судэцкую вобласць. Дзеянні афіцыйных Лондона і Парыжа можна трактаваць як трагічныя, якія пазней развяжуць Гітлеру рукі. Але ў іх апраўданне можна сказаць, што на той час яны яшчэ не ведалі, з кім маюць справу. Пазней Гітлер захопіць рэшткі Чэхаславакіі насуперак мюнхенскім дамоўленасцям. Пасля гэтага ілюзій наконт яго персоны ўжо не мусіла быць. Але Сталіну гэта не перашкодзіла заключыць з ім пагадненне. Міхась Ільін, Еўрарадыё.